меня, Буслик. Ну, на жаль, апельсин застаўся толькі один. А ты добра поглядел? Может, другі куды-нибудь закатился? Я ўсё агледзеў, больш няма. Але во, ёсць яшчэ лімон. Ён вельмі карысны. Там шмат вітамінаў. Не, дякуй, Топа. Лимон не хочу, и он кислый. О, добрый вечер, девчонки и хлопчики. Прывітанне, сябры. А вы ўжо павячэралі? Мы з Буслікам таксама. Застаўся толькі дэсерт. Мне больше даспадобы апельсин. А каму ён не даспадобы? Ён салодкі. Буслік, але паколькі ён адзін, застаецца яго толькі разыграць. Як гэта разыграць апельсин? Не ў сэнсе нешта падстроіць яму, не. А зрабіць яго прызам, узнагародай. Зразумеў. Хто выйграе, то і атрымае апельсин. А хто прайграе, таму застанецца лімон. Ну што ж, справядліва. А ў што будзем гуляць? Трэба прыдумаць такую гульню, каб пераможца быў бачны без варыянтаў. О! Што, прыдумаў? Давай у крыжыкі і нулікі. Я не ведаю такую гульню. Я цябе навучу. Гульня простая і хуткая, табе спадабаецца. Расказвай правілы. Слухай, нам спатрэбіцца дошка і фламастэры. Намалюй. Поле для гульні з 9 клетак. Вось так? А што ў гэтых клетках мы павінны штосьці намаляваць? Не штосьці, а крыжыкі ці дулікі. Табе што больш падабаецца? Мне крыжыкі. Добра. Тады я буду гуляць нулікамі. А якія правілы гульні? Мы с тобой по чарзе будем ставить у вольные клетки свои фигуры. Ты крыжики, я нулики. И кто первым заполнить вольные клетки, то и выиграл? Не, выиграл той, кто зойме 3 клетки у радок. Так это же вельми просто. Я охотенько заполню радок своими крыжиками. Ну что ж, поспробуй. Только май на увазе, что ходить мы будем по чарзе. Ты в одну клетку, я в другую, ты в третью и так далее. А кроме того... А что яшчэ? Слухай уважліва. Калі я буду бачыць, што ў цябе вось-вось атрымаецца радок, то ўстаўлю свой нулік. Навошта? Ты будешь мне перашкаджаць? А ты сачы за мной і перашкаджай мне. Бо сэнс гульні ў тым, каб скласці радок са сваіх фігур і не дазволіць гэта зрабіць іншаму. І хто першы складзе радок з 3 сваіх фігур, той пераможца. Правильно, той і атрымае апельсин. Я ўсё зразумеў. Давай хутчэй гуляць у крыжыкі-нулікі. Паколькі ты гуляеш упершыню, пачынай. Так, крыжык. Так, пачакай. А зараз я вось. Нулік. Крыжык. А сюды нулік. Ну, Топа, перашкаджаеш мне сваім нулікам. Добра, тады я сюды паставлю крыжык. А я нулік. Ура! А я выйграў. Бачыш, у мяне атрымаўся слупок з нулікаў. Бачу, не заўважыў і не паспеў свой крыжык упісаць. Каб яшчэ адзін ход, у мяне б выйшаў радок з крыжыкаў. Я цябе апярэдзіў, і я пераможца! Ура! Што ж, віншую, забірай сабе апельсин. Ой, Буслічак, ну не засмучайся. У наступны раз выйграеш ты. А зараз усё сумленна. Ніякіх хітрыкаў не было. Я ведаю, усё правильно. Апельсин твой. Трымай лімон. І чаму мне так не шанцуе? Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добры вечар, сябры. Прывітанне, Нестар. Добрый вечер. Так, Буслік, а што здарылася? Чаму такі сумны? Таму, што я нешчаслівы.
Ух ты, а чаму ты так вырашыў? Толькі таму, што прайграў мне ў крыжыкі-нулікі. Спачатку у мяне добра атрымлівалася, але пад самы канец прайграў у адным кроку ад перамогі. Уяўляеш? О, разумею твоё расчараванне, Буслік. Сам у маленстве не раз прайграваў сваім сябрам. О, Нестар, у тваім маленстве гулялі ў крыжыкі-нулікі? О, сябры мае, гэтая гульня існуе з даўніх часоў. Яшчэ самураі старажытнай Японіі гулялі у яе, толькі белымі і чорнымі камянямі. Ого! Так. А зараз крыжыкі і нулікі існуюць па ўсім свеце пад рознымі назвамі. Толькі сэнс адзін і той жа. І сэнс гэты я зразумеў, але выйграць не паспеў. Буслік, у цябе ўсе перамогі наперадзе. Але сёння па волі лёса я прайграў і атрымаў лімон замест апельсіна. Такая вось непрыемнасць. Буслік, у мяне да цябе прапанова. Якая? А хочаш, я на прыкладзе твайго лімона пакажу табе, што любую непрыемнасць у жыцці можна ператварыць у нешта прыемнае. О, вядома, хачу. А як гэта? Вось, пачакай хвіліначку, калі ласка. Я возьму твой лімон і хутка вярнуся. Чакайце. Цікава, што Нестар зробіць з лімонам? Не ведаю. Ну як не круці, а з гэтай кіслечы наўрад ці што добрае атрымаецца. А я веру Нестару, ён ніколі нас не падводзіў. Так, але Нестар не фея, чарамі не валодае, а без іх у лімона ніякага шансу. Калі ласка, быў лімон, стаў ліманад. Частуйцеся. Якая прыгажосць! Якая смакота! Няўжо гэта чароўны напой ты зрабіў з лімона? Менавіта з яго. Насамрэч, рэцэпт даволі просты. Вада, лімонны сок, мёд і некалькі галінак мяты. Ты чараўнік, Нестар! Майстар непрыемнасці, пераўтараце прыемнасці. Я буду у цябе вучыцца. Ну вось, і навошта я выйграў гэты апельсін? Лепш бы мне выпаў лімон. Частуйся, Топачка. Сапраўды смачны ліманад атрымаўся. Ой, дзякуй. А вы частуйцеся апельсінам. Я яго ўжо не шкадую. Дзякуй вялікі. Ну што, давайте разам частавацца і глядзець мультфільм. Давайте. Давайте. Ну а зараз час рыхтавацца да адпачынку. Чысцім зубкі і дзюбкі, мыем тварыкі і лапкі. І ў ложачкі спаць. Добраноч, дзяўчынкі і хлопчыкі. І цікавых прыгод у снах. Бывайце! Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай,